Добрый день, шановное господарство. З вами канал Свобода Премиум. Я Юрий Дракахруст. А таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы гэта гісторык, шеф-редактор часопіса Архэ Александр Пашкевич. Александр, добрый день. Добрый день. І аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка. Вадзім, прывітанне. Прывітанне, Юрий. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта як выжыць падчас рэакцыі. Ну, мы з вами памятаем, як напрыканцы зімы гучалі галасы а-ля польская салідарнасць, зіма іхная, вясна наша, што напрыканцы траўня пачнуцца перамовы паміж пратэстам, паміж апазіцыяй і уладай. Ну, вот прыйшоў канец траўня, учора прыйшоў. Нічога падобнага на перамовы мы не бачым. Каток рэпрэсіяў коціцца, можа быць, яшчэ больш моцна, чым нават, скажем, 3 месяцы таму. Александр, у мяне да вас як да гісторыка пытанне. Вот як беларускае грамадства выжывала пасля шматлікіх паразаў сваёй гісторыі? Паўстанне 1831, 1863, рэвалюцыя 5-го году, плошча 2010-го. Ці ёсць нейкі беларускі алгарытм? Ну, тут, калі казаць пра беларускія алгарытмы, то тут в пералічаных вами выпадку можна казаць хіба што пра 2010 год, потому што ўсе тыя паразы, про якія вы згадалі раней, яны былі не толькі нашымі, яны былі там ці агульна, ну, яны былі больш шырэйшыя, мелі больш шырокае рэгіянальнае значэнне, бо і паўстанні 30-60-х гадоў 19 стагоддзя і рэвалюцыі пачатку 20 стагоддзя, яны не былі чыста беларускімі з'явамі, таму, в прынцыпе, там можна хутчэй казаць, як выжывала грамадства, ну, тое польскае там грамадства, расійскае грамадства ў цэлым. Ну, а мы былі як бы так рэгіянальныя аспекты мелі. Ну і як выжывала? Выжывала тое, што зразу перажывалі рэпрэсіі, на грамадстве пераконваліся у тым, што яны не гатовыя сёння гэты рэжым скінуць, і пачыналі займацца нейкай, скажем так, арганічнай працай, ці скарыстоўваць тыя магчымасці, якія давала ўлада, якая ў пэўнай ступені усведамляла свае памылкі і прапаноўвала нешта такое. Ну, у нашых умовах гэта было ў 2010 годзе, пасля таго, як адбылася эта плошча, якая была гвалтоўна разагнаная уладамі. Ну, вядома, што многія селі, іншыя атрымалі такую фрустрацыю, але пасля той фрустрацыі сталі адыходзіць і сталі думаць проста, як жыць далей, і ўсе 10 гадоў, у прынцыпе, развівалася тое, што зрабіла магчыма плошчу падзеі 2020 года. У нашых умовах, наколькі гэта магчыма, вельмі цяжка сказаць, таму што, па-першае, падзеі ў нас яшчэ не скончаныя, нельга сказаць, што рэакцыя ўжо канчаткова перамагла, і ўсе сціхамірыліся і больш не змагаюцца. А па-другое, што не дае ўлада тых магчымасцяў, зноў-такі адмовіцца ад змагання, перайсці да нейкай стваральнай арганічнай працы, альбо не пачынае нейкія рэформы, якія мусілі б ухіліць тыя праблемы, за якіх узнікла наша цяперашняя сітуацыя, наша народнае паўстанне. Таму, тут гістарычных пакуль што я такіх паралеляў яўных у нашай гісторыі асабіста я не бачу, таму што зусім іншая сітуацыя. Вадзім, а як вы бы характарызавалі вось гэтую цяперашнюю сітуацыю, бо сапраўды вот зімой у некаторых было адчуванне, што вот эта паўза, што нічога не скончылася. Я яшчэ раз кажу, вот казалася это, што зіма ваша, вясна наша. Вясна аказалася таксама не наша. Так вот, все ж таки пэўны працэс скончыўся, пачаўся іншы, ці ён працягваецца? Мне здаецца, скончыўся спрынт, пачаўся марафон. І гэта збольшага было зразумела нават і раней да зімы.
просто тоже яшчэ вялікая розніца паміж тымі, хто можа упершыню дакрануўся да беларускага пратэста і хто ў гэтым быў так ці іначай досыць даўно, раней. Таму, канешне, можа яшчэ не ўсе усвядомілі, што гэты пераход адбыўся. Ну, а для некага, хто чакаў толькі хуткай перамогі і ніяк іначай, то сапраўды гэта можа выглядаць пэўным расчараваннем і такой нагодай для дэпрэсіі. І гэта зноў-такі цалкам зразумелая і натуральная рэч. Канешне, зімой было шмат спадзяванняў, і пра зімаваша вясна наша я таксама казаў, тут няма чаго хаваць. Але сапраўды казаць пра тое, што ўсё скончылася, існуе толькі рэакцыя, дык зусім не. І калі ўжо згадваць падзеі 2010 года, то, мне здаецца, настроі і падзеі, якія віруюць вакол Беларусі цяпер, ну, просто зусім непараўнальныя, напрыклад, з 2011. Бо калі тады, з аднаго боку, не было такіх моцных нагодаў, пратэсты скончыліся, па сутнасці, за адзін дзень, а зараз мы, напрыклад, нейкія такія ўсплескі лакальных маршаў мы бачым да гэтага часу, яны час ад часу з'яўляюцца, што для 2012 года было проста нечым немагчымым. Ну і зрэшты мы тое самае бачым па рэакцыі рэжыму Лукашэнкі, бо калі ў 2011 годзе колькасць палізнявольных фактычна вельмі хутка каля вырасла і ўжо, наколькі я разумею, недзе там у сярэдзіне 2011 года агульная колькасць пачала пакрысе нават і зніжацца па статыстыцы праваабаронцаў, то цяпер наадварот гэтая колькасць толькі расце, рэпрэсіі толькі набіраюць абароты. Ну і пры гэтым гэта паказвае, акрамя вось такого чыста дэпрэсіўнага стана, мне здаецца, гэта варта разумець таксама аб тым, што ўлада ні разу не адчувае сабе пераможцамі. Лукашенко не набыў аніякай легітымнасці і дагэтуль знаходзіцца ў падвешаным стане, у якім яму вельмі няўтульна. І гэта само па сабе ўжо і ёсць дасягненне. Ну і мы бачым, колькі, па-другое, гэта колькасць структураў, якія вакол пратэстнай хвалі сфарміраваліся. Так, конечно, сярод новых і актывістаў, і фондаў, і медыа хапае сумневных праектаў, але гэта такі натуральны працэс жывога зараджэння. Але пры гэтым ёсць і моцныя фонды, і моцныя структуры, і мы бачым, як у сітуацыі з РНР, як нават як акружэнне не толькі Светланы Ціхановскай, а ўвогуле ўсе такія жывыя пазітыўныя сілы прадэманстравалі гатоўнасць робіць нейкую агульную сустрэчу і прынамсі ад супольнай пазіцыі дамаўляцца. Гэта ўжо само па сабе малое дасягненне. Ну і мы бачым, як працягваецца гэты міжнародны лабізм. І, мабыць, апошняе, што мне здаецца проста кардынальна адрознівае цяперашнюю сітуацыю ад мінулых, гэта той стан, у якім знаходзяцца ўлады, стан вялікай непрадказальнасці. Калі ўлада па шэрагу прычынаў, можа, няма сэнсу паглубляцца, але існуе бачым вялікую колькасць памылак, існуе вялікая схільнасць да такіх памылак з-за таго, што няма адчування грамадства, няма разумення, як грамадства змянілася, і фактычна ёсць паводзіны, якія, можа, былі б там прымальна, не ведаю, колькі год таму, якія цяперка не заходзяць. І з-за гэтага мы бачым, што ўлада проста прыводзіць да новых і новых памылак, як былі памылкі з рэакцыяй на коронавірус, з рэгістрацыяй інтэнсіўнай групы Барыкі, з рэгістрацыяй Ціхановскай, з гвалтам пасля выбараў. Вось зараз мы бачым гэты кейс з РНР, мне здаецца, гэта ж не нейкі адзінкавы надзвычайны выпадак. Гэта дэманструе проста тую тэндэнцыю, якая была і ёсць, і такія памылкі мы яшчэ пабачым. І гэта ўсё ж такі моцна адрознівае сітуацыю ад 2019 года. Таму мне здаецца, тут казаць пра тое, што ўсё дакладна скончылася і значыць трэба толькі неяк в этом выжываць, гэта, канешне, не зусім праўда. Але, безумоўна, праўда ў тым, што сітуацыя змянілася, і казаць, што зараз так, як у жніўні, то, канешне, не. І так варта думаць у тым ліку над тым, як і структурам, і проста людзям, кожнаму з нас, думаць над тым, як гэтыя часы лепей перажываць, што і як рабіць, каб выйсці з гэтага не толькі нейкім раздушаным у дэпрэсіі, а выйсці моцным, закаленным і гатовым да наступных дзень. Александр, а вот на ваш погляд, в якім стане зараз вось гэтыя структуры грамадзянскай салідарнасці, структуры грамадзянскай супольнасці, якую гаспадар Макей, дарэчы, абяцаў знішчыць? Ну вот ёсць такі прыклад, як, скажем, дваровыя чаты. Это вот спараджэнне 20-го году, тое, чаго ў такіх маштабах, прынамсі, не было. Тогда быў такі вот выбух
вот этих структураў, якія ёсць і камунікацыя, якія ёсць і як бы арганізатар паводле ленінскай формулы, так бы мовіць. Газета – гэта калектыўны не толькі агітатар і прапагандыст, але і калектыўны арганізатар. Ну вот дваровыя чаты гэтым і былі і ёсць. Але ці не атрымліваецца так, што дзяржава мэтанакіравана, паслядоўна это все знішчае. Яна знішчае выдавецтва, яна знішчае, вот Кутбай знішчыла, так бы мовіць, гігант інфармацыйны, і знішчыць тыя самыя дваровыя чаты. Вот ідзе цэлы каскад справаў, значыць, координаторов деструктивных чатов, як они называют. То есть их вылічваюць. И вот тая органичная праца, про якую вы сказали, она магчымая? Ну, вядома, что у ідэале, конечно, улады хочуць усё вынішчыць, усё, что там ім не даспадобы, каб усё, ну, усе гэтыя магчымасці для ўзаемнай камунікацыі перабіць, дэфрагментаваць грамадства зноў, як оно было, каб кожны там быў сам па сабе, і ўсе гэты небяспекі, як бы, ну, іх па магчымасці ліквідаваць, калі не ліквідаваць, то мінімізаваць. Ну, наколькі гэта удасца, конечно, ёсць пэўныя поспехі, але мне здаецца, што ўсё ж такі гэта нельга сказаць, што там усё ўдалося просто зачысціць і ліквідаваць. Часам просто гэта набывае зусім іншыя формы і просто пераходзіць праз нейкія, скажем так, ну, як бы робіцца менш яўным, больш патаемным, может быть, аб'ядноўвае ўжо менш людзей, там стараюцца тыя самыя гэтыя матчы, про якія Вадим згадаў, што якія таксама недзе працягваюцца, яны ўжо арганізуюцца там і каардынуюцца не праз тыя вялікія чаты, якія там уваходзяць тысячы, там, сотні тысяч людзей, а праз тыя, якія больш, ну, меншую колькасць такую абмежаваную ахопліваюць. Што да гэтых вялікіх чатаў, якіх я некаторых, ну, як бы так уваходжу, з'яўляюся, то бачу, што там сапраўды пачынаюць нейкія там больш, ну, менш палітычныя праблемы абмяркоўваць нейкія пабытовыя, якія там датычаць нейкіх, ну, скажем так, не такіх небяспечных рэчаў. Усе там, хто, ну, але яны існуюць, і, ў прынцыпе, я думаю, што яны ў такім знаходзяцца ўсё ж такі ў хутчэй спячым стане, што гэта як бы такая рэзервная пляцоўка, якая пакуль што яна не дзейнічае ў тым сэнсе, якім яна была скіравана, ну, якая можа быць, як бы, якая можа любы момант зноў стрэліць. І таксама, ну, вядома, што гэта ж галоўнае толькі забытыя навыкі. Это ж не тое, што там, што калі ты сёння эти чаты прыбіў, то заўтра яны не адновяцца. Яны в любы момант можуць аднавіцца, і тыя напрацаваныя, скажем так, нейкія больш вузкія сувязі, яны просто дадуць магчымасць аднавіць камунікацыю в любы момант. Таму я думаю, што гэта ўсё на глум не пайшло, і просто набывае больш такія партызанскія формы. Тое самае, як, напрыклад, тая сістэма салідарнасці, якая дазваляе не пакідаць людзей адных, аказваць ім падтрымку, якія пацярпелі, там, фінансава ці фізічна ад гэтай улады, што, напрыклад, як раней існавалі гэтыя вось, ну, і цяпер існуюць гэтыя фонды, цэнтралізаваныя фонды, у якія збіраліся вялікія сумы грошай, якія пасля размяркоўваліся. Ну, улады шмат, вядома, зрабілі для таго, каб гэтыя магчымасці неяк так абмежаваць, што нават людзі некаторыя сядзяць за тое, што там працавалі з тых фондаў, нейкія грошы пераводзілі, штрафы аплачвалі, ўсё астатняе. Ну, але ўсё роўно гэта так ці іначай працуе проста іншым метадам. Цяпер, напрыклад, ужо больш пашырэнне ідзе, калі людзі проста даецца нейкія, распаўсюджваюцца нейкія нумары, нейкіх картак, нейкіх там яшчэ рахункаў, і людзі самастойна проста аказваюць ужо не цэнтралізавана, не праз фонды, а проста, ну, нейкім там людзям, якія патрабуюць гэтага, пералічваюць непасрэдна. Некаторыя ёсць, я ведаю, што людзі, якія там за канкрэтнымі людзьмі это сам бяруць на сабой шэфства, недзе там збіраюць ужо не праз такія адкрытыя каналы, дзесьці просяць памагчы, калі там самім цяжка аказаць падтрымку камусьці праз прыватныя розныя кантакты, прыват. Я сам атрымліваю такія паведамленні, просьбы ад знаёмых, што вось ёсць чалавек, які ў патрэбе, ці не маглі б яму там туды-то скінуць такую-то суму грошай, нейкую суму грошай. Таму я думаю, што гэта просто, ну, гэта просто робіцца менш відавочным, але до конца гэта просто не прыбіта, і гэта вельмі цяжка прыбіць, калі вось просто
застаюцца невырашаныя пытанні, застаецца незадавальненне, застаецца жаданне змагацца людзей. Наступнае маё пытанне, як вы ставіцеся да рознага кшталту ініцыятываў палітычнага такого глобальнага формату? Не вот этой вот актыўнасці на ўзроўні, так бы мовіць, капіляраў, про якія вот вы і вы, Александр, вы, Вадим, сказали, а вот, ну, напрыклад, вот ініцыятыва Байпол. Давайте мы створым вот некую там народную оборону. Але, ну, вот ёсць досвед. Памятаеце, як у кастрычніку летась Тихановская выступила з ідэяй нацыянальнага страйку. Ну, нацыянальнага страйку не атрымалася. Многія потым крытыкавалі, казалі, што ну, вот, яна заклікала, некаторыя ее падтрымалі, у рэшце рэшт люди пацярпелі. Такі вот вынік. Так і зараз наконт этой ініцыятывы Байполу кажуць, што ну вот яны збяруць эту базу дадзеных там, вот, і будзе як з фондам барацьбы з карупцыяй в России Навальнага. Слілі дадзеныя, і, так бы мовіць, спадар Карпенкоў, ці хто там, значит, вот это все данные и атрымае, и сможет просто по списе, так сказать, формовать свой любимый концлягер. Это есть проблема. А асабліва проблема, калі ну, ініцыююць это все люди, якія знаходзяцца у эміграцыйнай бяспецы, а не в краіне. Вадим, ваше ставление до этой проблемы. Ну, мне здаецца, значна больш небяспечным было б, калі б гэта ініцыявалі людзі, якія знаходзяцца акурат у Беларусі. Бо акурат да іх прыйсці, забраць іх кампутары, атрымаць доступ да ўсіх дадзеных было б вельмі проста. Тому в гэтым сэнсе так, на жаль, зараз такія часы, што некаторыя такого кшталту ініцыятывы ну, просто немагчыма рабіцца в Беларусі. І в гэтым сэнсе, напрыклад, я вельмі рады, што арганізатары фонда Байпол знаходзяцца за мяжой, і я ведаю, што гэты фонд будзе працаваць незалежна ад таго, што якія рэпрэсіі прыдумаюць новыя ўлады ўнутры Беларусі. І так сапраўды зараз можа быць часткі цяжкіх шмат такіх ініцыятываў, і зрэшты безумоўна шмат такія ініцыятывы не могуць выстреліць, і гэта нармальна. І гэта такі вось тое самае, як робіцца ў бізнесе са стартапамі. Ну, ніхто не думае, што ўсе стартапы адразу атрымаюцца. Не, значная колькасць не атрымаецца, і гэта нармальна. Але на этапе вось базавым ты ніколі не ведаеш, якія з іх усё ж такі выстрелаць. Таму сапраўды мы бачым шмат ініцыятываў, шмат з іх так вельмі добра наіўных, некаторыя наадварот досыць прафесійна падрыхтаваны. Ну, зрэшты, калі б вяртацца да год таму, і нехто б сказаў, што слухайце, а калі-нибудь палітыку пойдзе новы твар і скажа, слухайце, давайте забудемся пра ўсё ўладу, апазіцыю, просто зробім все по законе, нас будзе шмат, мы пераможем. І ну, па шырасці было б вельмі шмат разумных аргументаў, з такога чалавека толькі пасмяяцца, сказаць, што ну, гэта цалкам немагчыма, нічого яго ніколі не атрымаецца. Тым не меней, мы бачым, што зараз Віктор Барыка па пытаннях Фрэдом Хауса мае найвышэйшы палітычны рэйтынг у Беларусі, і мякка кажучы, шмат чаго атрымалася у ліку з ягонай ініцыятывы. І ў гэтым сэнсе сапраўды вельмі лёгка знайсці аргументы на тое, каб скрытыкаваць тыя ініцыятывы, якія паўстаюць. Значна складаней знайсці аргументы, каб нават рэфлексіўна патлумачыць, а чаму такія ініцыятывы, не гледзячы на мільён хіваў, усё ж такі атрымаліся. Тому в гэтым сэнсе, мне здаецца, гэта наадварот, гэта дадатна, тое, што мы зараз бачым такія вось новых шмат хваляў грамадскіх ініцыятываў. І гэта, зрэшты, цалкам зразумела, бо у 2020 годзе мы побачылі, што вось у такі актывісцкі сектор разам прыйшлі проста десяткі тысяч людзей, якія з аднаго боку не надта разумеюць, як гэта працуе ў Беларусі, можа, не шмат ведаюць, не ў дэталях, яны не ведаюць шмат там зразумелых для НДАшнікаў рэчаў, не слухалі лекцыі пра падыход заснаваны на правах чалавека і так далей. Але гэта ўсё не адмяняе таго факта, што гэта можа найвелічэйшы за дзесяцігоддзі гісторыі незалежнай Беларусі такі прыток чалавечага капітала ў грамадскі сектор. І гэта вельмі класна, бо, канешне, шмат гэтых людзей яны пачнуць нейкія новыя ініцыятывы, нейкія выстраляць нейкія не. Шмат з іх потым разбяруцца, што да чаго, і пачнуць далучацца да ўжо існуючых ініцыятываў. Нехта будзе ствараць новыя. Нехта, канешне, там сыдзе у дэпрэсію, у свае справы, але можа, напрыклад, сыдзе там у бізнес, і гэта дазволіць яму зарабіць грошы, каб потым фінансаваць, напрыклад, тыя ж там штрафы для рэпрэсаваных і так далей. Таму ўсе тыя любыя формы актыўнасці, зрэшты, мы пабачылі, як пасля 2060-га таксама шмат хто з палітыкі сыходзіў у іншыя накірункі, і гэта шмат нам, в прынцыпе, прыгадзілася зараз. Таму, мне здаецца, гэта цалкам нармальны працэс,
І хутчэй наадварот, з такой гістарычнай перспектывы, такім ненармальным, незвычайным, нетыповым быў, канешне, жнівень 2020 года. Гэта сапраўды надзвычайная падзея ў гісторыі. І, безумоўна, не можа ўсё існаваць, ані людзі, ані ініцыятывы у тым выглядзе, як гэта было тады. І, умоўна кажучы, там фонд Байсол не можа штодня, штомесяца збіраць мільёны еўра. Канешне, зараз, калі параўнаць там зборы, ну, не ведаю, там на пахаванне Вітольда Шорка ці на дапамогу ветэранам, яны, канешне, не будуць па маштабе параўнальныя зараз са зборамі шматмільённымі на ахвярам рэпрэсій, але разам з тым усе такія актыўнасці гэта падтрыманне ў дзейсным стане інфраструктуры салідарнасці, якая вельмі важная, каб у гадзіну X яна была з намі, і каб яна працавала, і каб людзі ведалі, куды яны могуць пайсці, звярнуцца. І таму в гэтым сэнсе справа ж не толькі там фонд салідарнасці, а агулам. Вельмі важна, каб і фонды салідарнасці там, і да самых маленькіх лакальных чатаў, каб усё гэта жыло. І так, можа, часам сапраўды людзі там, не штодня будуць абмяркоўваць вялікую палітыку, часам аднамяркоўваюць, як там падлучэнне, адлучэнне да гарячай вады, у каго прапала электрычнасць, а дзе знайсці там добрага майстра па рамонце абутку, але гэта цалкам нармальная рэч, гэта падтрыманне камунікацыі. І калі гэта камунікацыя будзе, то зноў-такі тады, калі трэба будзе з суседзямі бракаваць палітыку, гэты людзі добра будуць ведаць, дзе гэта можна зрабіць. Александр, а як вы ставіцеся вот да гэтай метафоры са стартапамі, параўнання са стартапамі? Бо, ну, вот некаторыя гавораць пра пэўную палітычную адказнасць. Бо у стартапе чалавек рызыкуе сам, ну, скажем, сваёй камандай. Вот люди нешта, так бы мовіць, замуцілі, уклалі свае грошы, ну, можа, прайграюць, можа, выйграюць. Але ў палітыцы, як бы, палітыкі, лідары штосьці прапаноўваюць людзям, грамадству, а рызыкуе грамадства. І вот ці можна тут казаць пра некую палітычную актыўнасць. Ну вот казалі некія людзі, скажем, той же Вадим, што зіма ваша, весна наша. Ну, оказалось, весна нет. Так что теперь з ім рабіць за гэта? Ці вот заклікала Ціхановская в мінулым годзе да страйку. Ну, на страйк выйшлі немногія, яны пацярпелі. Ну, вот что она повинна зрабіць, в каком выглядзе яна повинна несці адказнасць за эту сваю ідэю? Мне здаецца, што это. Я думаю, што ёсць палітычная адказнасць, але мне тут я просто не складаю менавіта ось не разглядаю цяперашні, напрыклад, наш рух як нешта такое вертыкальна пабудаванае, што вось лідары загадалі і ўсе так дысцыплінавана пайшлі выконваць усё, што яны там ўсё, што скажуць, усё, што прыдумаюць. Ну, гэта ўсё не так у нас працуе, тут хутчэй ўсё ж такі арганізацыя па-ранейшаму такая гарызантальная, і па вялікім рахунку, наколькі несці адказнасць, наколькі рызыкаваць, рашэнне прымаюць нейкі такі, скажем, калектыўны розум тут, а не хтосьці там за мяжой. Па свайму адчуванню сітуацыі, па мэтазгоднасці. Ну і, напрыклад, ну, калі там нехта там заклікаў выходзіць масава падчас Усебеларускага народнага сходу, там ці на 25 сакавіка, былі такія людзі за мяжы, якія гэта як бы дастаткова эмацыйна, дастаткова так это дастаткова пасіянарна да гэтага заклікалі самі, в прынцыпе, не рызыкуючы. Ну, але ось такое, ну, было адчуванне таго, што ўсё ж такі выходзі разлукацца на гэта цяпер не час, цяпер няма сэнсу. І, ў прынцыпе, ну, мы бачылі, што людзі так і не пайшлі масава, просто так называецца. Таму што ўсё ж такі, ну, тут адна справа, што заклікаць некуды выходзіць і прымаць на сябе адказнасць. Іншая справа, эту адказнасць на сябе браць, і калі гэта не адны і тыя, што яно як бы то яно гэта просто мы бачым на практыцы. Што не абавязкова тое, што хтосьці хоча, каб зрабілі, што гэта людзі зробяць. І ў гэтым плане, калі казаць пра тое агучанае Вадзімам ідэю пра стартапы параўнанні, то я з гэтым згодзін, просто што, ну, можна прапаноўваць розныя ідэі, а вось наколькі тая самая ці ідэя ці стрэліць ці не, гэта ўжо будзе залежаць ад розных іншых фактаў, тым ліку ад гатоўнасці вось гэтай мэтавай аўдыторыі на гэта і адгукнуцца. Таму што, ну, але для таго, каб хаця б нешта
у патэнцыйна магло згуляць, то трэба гэта прапаноўваць. А наша сітуацыя цяпер такая, што, на жаль, усё не разлічыш ты ўсе там рызыкі, не разлічыш усё так, як у шахматах, так скажем, ход за ходам, каб ты мог там гэта ўсё недзе прадбачыць, прадугледзець. Просто таму, што нам уладны бок гуляе не паправіш абсалютна, што ён можа і можа просто ўсе гэтыя нашы шахматы раскладзены просто адным махам змяшаць, і ўсе нашы такія прыгожыя камбінацыі парушыць безаглядка на усялякія правілы. Ну, таму тут і просто нічога не застаецца, каб было шмат ідэяў, шмат тых самых, і ўжо жыццяздольнасць іх правярацца на практыцы. Таму я, ў прынцыпе, мяне гэтыя, калі там мяне гэтай ідэі да многіх стаўлюся самого пачатку скептычна, але тое, што іх не трэба нават не прапаноўваць, гэта мяне згодзін. Трэба прапаноўваць і неяк так намацваць магчымасці, намацваць тыя хады, якія могуць нават у нашай сітуацыі згуляць. І сапраўды, гэта 20-й год, гэта паказаў, што здавалася б тое нейкія прапановы, якія дасведчаных людзей выклікалі смех, якія здаваліся ад пачатку невыканальнымі, яны пасля сталі выканальнымі, нешта з іх адбылося, хаця, можа быць, не ў тым выглядзе, які ад пачатку закладаўся. Але, груба кажучы, што калі атрымаўся трохі не той вынік, але вынік усё ж такі пазітыўны, то для гэта трэба ісці ў нашых умовах, асабліва хапацца за любую магчымасць. Як той казаў, што Калумб-то плыў адкрыць шлях в Індыю, ён этот шлях не знайшоў, але нешта карыснае все-таки яго падарожжа да нечага карыснага прывяло. І з гэтага стала лічыцца новая гістарычная эпоха ўсяго свету, забачце. Я б только хотел тут дадаць, мне это вельмі важное, пра пытанне адказнасці. Мы ж не живем у наратывах беларускага тэлебачання. Няма нейкіх лялькаводаў з-за мяжы, некай там Ціхановскай, ці Латушкі, ці какой яшчэ, якія просто нейкія гэтыя куклы дзёргаюць і аддаюць загады, і тады сапраўды нейкі лялькавод, пэўна, за гэтую ляльку несе адказнасць, бо яна не мае асабістай волі. Але ж, прабачце, у Беларусі жывуць дарослыя людзі, якія самі адказваюць за сваё жыццё. І, умоўна кажучы, вось сказаць, што тыя, хто там выйшлі там нейкі матч пацярпелі, то хто вінаваты? Вось вінаватая там Ціхановская. Прабачце, кожны чалавек сам выходзіць і сам для сябе разлічвае рызыкі і разумее, што ён робіць. І сам бярэ адказнасць за сваё жыццё, за сваю краіну. І так, сапраўды, адказнасць часам гэта можа весці да рэпрэсій, але, зноў-такі, не трэба блытаць, хто вінаваты ў рэпрэсіях. У рэпрэсіях вінаваты не тыя, хто безадказна намашваюць. У рэпрэсіях вінаваты там не Ціхановская з Латушкам, ці нехта яшчэ. У рэпрэсіях вінаваты той рэжым, які гэта рэпрэсіі здзяйсняў. Ніколі не трэба неяк віну перакладаць на ахвяру. І таму разам з гэтым, калі кожны чалавек глядзіць на розныя ініцыятывы і думае, там нешта не спрацавала. Не спрацаваў агульны нацыянальны страйк, то вінаваты Ціхановская. А можа трэба паглядзець, калі ты выйшаў на страйк, а твае там калегі не выйшлі, і цябе пакаралі. Можа, не Ціхановская вінаватая, можа, вінаваты, напрыклад, з одного боку рэжым, які тебе рэпрэсаваў, а з іншого боку, у тым, што не спрацаваў страйк, можа, вінаваты там твае калегі па нейкім там цэху, які не выйшлі на гэты страйк. І калі яны не выйшлі, то вельмі лёгка, канечне, сядзець і казаць, што ўсім вінаватым нехта, недзе. Лёгка прыносіць адказнасць. Але мне здаецца, 20-й год гэта акурат той час, калі шмат такія беларусы зразумелі, што адказнасць за сабе, за сваё жыццё, за сваю будучыню, разам з тым за будучыню краіны, яна не ляжыць на нейкіх там палітыках, якія сядзяць, не ведаю, высока, далёка, у замежжы, у нейкіх там вяршынях, і яны нешта лепей бачаць. Не, адказнасць яна ляжыць на кожным з нас. І таму, мне здаецца, калі вынік не зусім задавальняе, то ў першую чаргу чалавеку трэба пытацца самога сабе, добра, што я мог зрабіць іначай. Канечне, гэта цяжкае пытанне, і далёка не заўсёды адказ на гэтае пытанне будзе прыемны, але, так, гэта дарослае жыццё, задаваць часам сабе непрыемныя пытанні, разумець непрыемныя адказы, гэта складаней, чым проста прыкладаць адказнасць на некага, там, на некую, на маці, на бацьку, але безадносна ўсё гэтага, трэба сталець. Здаецца, 20-й год гэта акурат той час, калі беларускае грамадства вельмі моцна пасталела, трэба гэта працягваць. Добра, дзякуй вялікі Вадзім, дзякуй вялікі Александр. А нашим гледачам я нагадаю, што за тым, як падзеі будуць развівацца далей, яны могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і в Тэлеграме Свабода. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Дзякуй.
Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.